Добрый день, сябры. Вось уже который дзень пачалося нейкае аб'яднанне рака са шчупаком под выглядам каардынацыйнай рады беларускай апазіцыі. Мушу сказаць, што гэта не палітычнае пытанне цалкам. Гэта пытанне лагістыкі. Бо так зручна размяркоўваць грошы і кантраляваць працэс. А вось. Ёсць, канешне, і іншы момант, больш небяспечны. Лубянка намагаецца адпрацаваць свой улюбёны прыём. Аб'яднаць нацыянальна-вызвольны рух беларусаў і знішчыць усіх разам. Так чэкісты рабілі, калі атрады НКВД выдавалі сябе ў беларускіх лясах за паўстанцаў. Запрашалі да сябе на нараду камандзіраў, выпівалі там гарэлкі, а потым разам ліквідавалі некалькі атрадаў лясных братоў. Разам з кіраўніцтвам, зразумела. Гісторыя паўтарае свае сюжэты. І ведаеце, як беспамылкова выявіць правакатара. Ён сцвярджае, што выбары выйграла Ціханаўская і заклікае абвесціць сябе прэзідэнтам. Гарантыя 100%. Бо сама Ціханаўская, вот сёння толькі што пару хвілін назад зрабіла прэс-канферэнцыю, і яна не абвяшчала сябе прэзідэнтам. І яна не кажа, што выйграла выбары. А вось думка Пазняка. Пару дзён назад ён сказаў. Як і трэба было чакаць, цытую, разыгрываюцца горшы варыянт. Цалкам залежную ад непрыяцеляў і ад дабрадзеяў Ціханаўскую стараюцца скарыстаць кожны ў сваіх інтарэсах, лідыруе Масква. Рускі тэрарыст Гіркін Стралкоў заявіў, пазаўчора, здаецца, што ён мае 25% беларускай крыві і сваякоў мае ў нашай краіне, і ён прапанаваў Лукашэнцы дапамогу. Ён гатовы бороться против общего врага і не здаваць Мінск. У 2005 годзе, як высвятляецца, ён праходзіў у Беларусі нейкую стажыроўку па лініі спецслужбаў. І што гэта была за стажыроўка? Рэкагнасцыроўка на мясцовасці? Надзвычай небяспечныя акалічнасці. Карацей, беларусы задралі нас уже з гэтым саветам рэгентаў Ціханаўскай. Асінае гняздо агентуры і купленых дэгенератаў. І добра вас, беларусы, і нас усіх бібікнулі лубянскія правакатары. Яны, правда, самі добра абгадзіліся, калі зразумелі, што рускі мір тут не каціць. Што нам рабіць? Ствараць пяцёркі і чакаць рэферэндуму, як кажа Пазняк. Рэферэндуму наконт новай канстытуцыі і новых выбараў. От мяне не пакідае адна думка. Намаляваў бы Саша сабе 60%. Кажуць, такія былі прапановы. Бабе гэтай даў бы цэлых 20, а не 10. Ды жыў бы сабе спакойна, ніхто б і не сумняваўся. Ну, сумняваліся, калі не было б такіх паўстанняў. Моя думка такая, у мяне доказаў няма, чыста метафізічна. Я гэта адчуваю. Думаю, ён набраў рэальна 40% і вырашыў памножыць на 2. Ну, тарбазоў жа няма. Ды яшчэ наступства перанесенага ім каранавіруса на нагах. А цяпер ён і сам паверыў, што за яго 80%. З ім так заўжды бывае. Навыдумляе, а потым шчыра верыць. Всё, да пабачэння.